Привітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата з Ангеля. Заварите собі гарбату, каву, какаву, бярыце, можа быць, што-небудзь паесці, стварыце вакол сябе утульную атмасферу, далучайцеся сёння да размовы. Пра што мы будзем размаўляць? А я хачу пагаварыць з вамі пра пэўны праект, з якім я супрацоўнічала, для якога я валанцёрыла да падзеяў гэтага мінулага лета. Вось. І нядаўна яны напісалі, папрасілі, прапаноўвалі вяртацца. І я вельмі хачу вярнуцца, як толькі стане трошачкі болей свабоднага часу. Чаму няма вольнага часу? Бо з працай складаныя справы пайшлі, вучоба сканчваецца гэтая вось прафесійная магістратура. Можа быць, я казала пра яе, можа і не. Яшчэ раскажу. Магчыма, што гэта такое. Валанцёрства, якое звязана таксама з вясной, іншымі ініцыятывамі для беларусаў, так, салідарнасці і гэтак далей. І я проста адразу не магу, але я падумала, што сапраўды я вельмі ўдзячная гэтаму праекту за то, па-першае, што дзякуючы яму я атрымала пэўныя прафесійныя навыкі, якія цяпер аказаліся вельмі і вельмі карысныя. Па-другое, бо там вельмі добрыя людзі. Я пазнаёмілася там з будучымі, цяперашнімі файнымі знаёмымі, сябрамі нават. І я дужа радая, я хачу ім дапамагчы як-небудзь. Я вярнуся, вельмі верагодна, што ў траўні, але паглядзім, калі ў мяне атрымаецца ўсё ж такі вяртацца. Вось. І па-трэцяе, бо я лічу іх працу дужа карыснай для нас і зараз патлумачу чаму. Гэта праект, які спалучае з аднаго боку беларускую мову, гэта, вядома, частка беларускай культуры, з анімэ, а значыцца часткай японскай культуры. Я не ведаю, што мае гледачы ўвогуле чулі пра анімэ, можа быць, некаторыя з вас ўсё ж такі глядзяць, можа не глядзяць, не глядзіць ніхто. Я сама гляджу. Не ўсе серыялы, бо там вельмі розныя серыялы ёсць, і іх дужа многа, я не паспею за ўсё жыццё праглядзець усё анімэ японскае, так? Пагатоў, калі дадаць там карэйскія падобныя серыялы і кітайскія. Таксама ёсць у такім стылі. Вось, але ёсць не толькі там воіны, так, не толькі бітвы, гэтак далей, гэта тыпу шонэн, гэта значыць малады хлопец, так, гэта для маладых хлапцоў. Ёсць і шоджо, так, для дзяўчат, ёсць джосэ для жанчын, для дарослых жанчын. Вельмі цікавыя серыялы, у тым ліку пра літаратуру японскую. Я, калі хочаце, пакідайце ў каментарах, якія вам серыялы і фільмы падабаюцца звычайныя, і я магу параіць, можа быць, анімэ, якія падыходзяць пад гэтыя крытэрыі. Я паспрабую, бо нават мая маці, якая казала, я мульцікаў глядзець не буду, цяпер глядзець атаку тытанаў з прыемнасцю. І серыял, дарэчы, нашмат лепшы, чым гучыць назва. Я разумею, што атака тытанаў не гучыць як дарослыя медыа. Вы разумееце, так, мяне. Вось. І што яны робяць? Гэта праект перакладу, таму яны бяруць і гэтыя фільмы і серыялы японскія, пераважна, мульцікі, так, анімэ, ёсць і іншыя мульцікі не японскія, я бачыла на сайце, бяруць і ствараюць субцітры на беларускай мове або агучкі. Таксама бывае, што яны записваюць голас, так,
бывае, што звычайна шмат галосныя гучкі гэтай, даволі якасныя, там трошки чуваць японскую мову, таму калі хочаце вывучаць на гэтай аснове, або падвучаць, так, тому што вывучаць, там трэба кнігу, я ўпэўнена ў гэтым. Але як дапамога, таксама. І мне казалі, калі я дадучылася, што мэта праекту гэта наблізіць людзей, якія ўжо глядзяць анімэ, да беларускай мовы, так, таму што яны глядзяць, напэўна, з рускімі субцітрамі ці англійскімі субцітрамі. Я вельмі часта сама глядзела з англійскімі субцітрамі, сама. Вось, таму што яны выходзяць вельмі хутка. Вось, раз будуць глядзець, то можна, чаму не, на беларускай мове. Так? Але таксама я падумала, што можа быць і, так бы мовіць, адваротны эфект, што яны могуць, нават калі не заўважылі гэтага, яны могуць наблізіць людзей, якія проста вельмі любяць беларускую мову, да японскага анімэ. Так, бо вельмі цікава, як яны робяць гэтыя пераклады. Я вам скажу так. Я працавала некалькі месяцаў, я пераклала адзін серыял, называецца па-беларуску «Твая красавіцкая хлусня». Па-англійску вельмі шмат хто ведае анімэ як «Your Lie in April», а па-японску «Шингацу ва Кими но Усо» называецца. То ж самае. Красавіцкая твоя хлусня ў красавіку, так, твоя красавіцкая хлусня. Там вядзецца і пра музыку, і пра каханне, і пра падлеткавыя праблемы. Вельмі шмат музыкі, гэта серыял пра музыкаў класічных і вельмі прыгожы. І таму, што называецца твоя красавіцкая хлусня, яны пачалі вывешваць на сайт менавіта 1 красавіка. Ну, гэта не жарт быў, так, а менавіта таму, што красавіцкае анімэ вельмі моцная тэма вясны. Дарэчы, у анімэ як жанры, агульна, убер-жанры, так, таму што шмат жанраў, прабачце, шмат унутры самога анімэ. Так, але там вельмі моцны сімвалізм. Вельмі любяць аўтары мангі, так, манга гэта комікс, анімэ, комікс японскі, з якога робіцца звычайна анімэ, так, тому што анімэ, або ёсць арыгінальныя гісторыі, або ёсць на аснове мангі, то бок комікса, або на аснове лёгкай навелы, так, гэта так называецца, такі жанр літаратурны у Японіі, звычайна для падлеткаў і маладых дарослых, але таксама для дарослых. Так, для тых, да каго, напрыклад, такія людзі, як я, звяртаюцца, калі ёсць сапраўдная праблема, гэта сапраўдны дарослы. Пра гэта таксама паразмаўляем, бо я ўжо казала, здаецца, калі запісвала відэа пра адрозненні паміж Іспаніяй і Беларусю, так, тым, што ёсць, чым я захаплялася, чаму я здзівілася, калі я запісвала аб гэтым відэа, я казала, што адчуванне даросласці адрознае у нас і увогуле ў заходніх краінах, напэўна, і ў Беларусі. Тым ліку таму, што лад жыцця адрозніваецца, умовы жыцця адрозніваюцца, але не адрозніваецца, ведаеце што, любоў да анімэ сваёй публікай. Вось гэтая аўдыторыя, гэта як субкультура таксама. Ёсць і фестывалі, ёсць і, не ведаю, імпрэзы такія, цяпер менш вядома. Ёсць крамы, вось, бачыце, вось кубачак у мяне. Гэты кубачак я атрымала ў падарунку, дарэчы, набыў сябар у Мінску у такой краме, дзе прадаюцца менавіта такія рэчы, звязаныя да анімэ. Гэта вось Пікачу, так?
Тотора. І гэта, дарэчы, я не ведаю, хто пінгвінчык. Ну, гэта... А, ці гэта пінгвіндрам. Ну, я не ведаю, ці гэта і кухара, ці не і кухара. Трэба паглядзець. Ну, я потым... Пакідайце ў каментарах, калі хтосьці ведае, хто гэта такі. Так? Бо я не памятаю, або не ведаю. Бачыце, а самой падабаецца аніме. Ну, вось што яшчэ расказаць пра гэты праект. Праект называецца Анібел, так, таму што гэта аніме па-беларуску, аніме Беларусь. Я пакіну, вядома, спасылачку на сайт праекту. І проста трэба сказаць, што цудоўныя хлопчыкі і дзяўчаткі працуюць без перапынкаў. Яны выпускаюць некаторыя аніме кожны тыдзень, як выходзяць эпізоды, так, гэты серыі. Трэба сказаць яшчэ што. Яны маюць вельмі высокія моўныя стандарты. Я калі пачала працаваць, мне было дастаткова складана, бо я ўсё ж такі, хочаш не хочаш, але не носіць беларускай мовы. І таму я пісала, можа быць, стылістычна штосьці было не так. Або паводле там больш дакладнага перакладу. Таксама, ну, бо ёсць каманды, якія працуюць на аснове расійскай мовы, ёсць каманды, якія працуюць на аснове англійскай мовы. Вельмі мала хто перакладае з японскай. Я перакладала як? Я ведаю японскую крыху. Я не вельмі добра, я не скажу, што я магу спакойна там размаўляць па-японску, што заўтра выпушчу канал па-японску, як гэты па-беларуску. Не. Але я вывучала тое сёе, я, што праўда, павольна вывучаю, таму што я пачала даволі позна і ўжо шмат справаў, у тым ліку прафесійных і у тым ліку іншай вучобы. Але нейкі прагрэс быў, і я магу разумець нямала і пагатоў, што я гляджу даволі шмат аніме, калі не занятая. Ну, гэта адно з маіх хобі, вельмі падабаецца. Вельмі падабаецца і японская літаратура. Я чытала некаторыя кнігі, якія двухмоўныя. Ну, вось трымала вось так кнігі, тут па-англійску, тут па-японску, я чытала вось так. Я, ну, з дапамогай відэа, аўдыа, тэксту, я магу, ну, і вядома, перакладу, так, англійскага. Я магу больш-менш разумець, якія там нюансы, таму я менавіта так працавала. Гэта даволі цяжкая праца. І што я магу сказаць? Але добра, што я падцягнула, напрыклад, наркамаўку. Я падцягнула, напрыклад, тое, што называецца працаваць са стайлгайдам. Так, я працавала менавіта па іх стылі, як яны перакладалі пэўныя рэчы, як яны пісалі пэўныя словы, асабліва тапонімы, так, японскія, або імёны людзей, так, і жывёт. Вось такія рэчы. І яшчэ я навучылася працаваць з субцітрамі. Я цяпер нават умею ствараць субцітры, чаго я не магла рабіць раней. Дзякуючы гэтаму я магла адразу пачаць працаваць над перакладам відэа для міжнародных СМІ. Калі мы пачалі пра навіны ў Беларусі перакладаць не толькі артыкулы, але таксама відэаролікі, тады я адна з першых узялася за відэаролікі, бо я ўмела працаваць гэтым. Вось, напрыклад, гэта вельмі карысны праект. У Японіі вельмі шмат цудоўных серыялаў, у тым ліку аніме. Не глядзіце на то нават, што гэта мульцікі. Ну, можа, для кагосьці гэта і плюс. Для мяне, напрыклад, мне падабаецца таксама звяртаць увагу на мастацтва, так, як героі намаляваныя, як пейсажы вельмі прыгожыя, вельмі часта, так, намаляваныя. Таму, ну, скажу, што гэта часта вартыя серыялы,
І цяпер ёсць праект Анібель і маеце шанец паглядзець па-беларуску. Таму, калі хочаце, пакідайце ў каментарах там свае, там свой густ, так, то, што вам падабаецца. Ну вось, я хачу, каб рамантычны серыял, або я хачу, каб серыял пра падлеткаў, або я хачу, каб там вайна была, палітыка, высокая палітыка. Пра гэта вельмі файныя рэчы зняты у Японіі. І з пункту гледжання пацыфізму, дарэчы. Гэта дужа важная вартасць у Японіі, у тым ліку з гістарычных прычын пасля Другой сусветнай. Таму варта паглядзець, варта зацікавіцца. Напішыце таксама, калі вы хочаце далучыцца да праекту Анібель, бо я разумею, што беларуская мова і тое, што з ёй звязана, выглядае часам нудотнавата для асабліва падлеткаў, маладых людзей. Можа там, а там адны дактары навук, адна літаратура, настаўнікі толькі. Сусветная культура па-расейску ідзе. Або то, што мне падабаецца, а вось калі вам падабаецца менавіта вось такая культура, а яна ёсць па-беларуску, вы можаце, калі падабаецца беларускай мовы, вам хочацца, каб такога матэрыялу па-беларуску стала болей, вы можаце далучыцца таксама да праекту Анібель. Напішыце мне, я спытаю, як там рабіць, бо я вярнуся хутка, цяпер не актыўная, але я пакінула на палову пераклад яшчэ аднаго серыяла пра Ракуго. Гэта такі тэатр, такі тэатральны жанр у Японіі, гумарыстычны, але таксама філасофскі. Раблю пераклад, пабачыце, напэўна. Добра, я спадзяюся, што вось такія звесткі таксама былі цікавыя, не толькі ж пра літаратуру казаць, але гэта тэма, якая цікавіць шмат каго з новых пакаленняў, беларускамоўных у тым ліку. І хачу папіярыць вось такі праект, бо па-беларуску павінна быць усё. І гэта якасна, гэта варта. Я настаиваю на гэтым. І з гэтым вас адпускаю дапіваць гарбатку, берагчы сябе і быць шчаслівымі. Падпішыцеся, званочак, падабайку, усё ведаеце. Да пабачэння.